Канец года для кожнага сельхозпрадпрыемства района толькі дата. Работа тут не спыняецца ніколі. Асабліва там, дзе займаюцца жывёлагадоўляй маштабна і з размахам. А яшчэ з улікам самых інавацыйных сусветных падыходаў. Як вырошчваць, утрымліваць, а галоўнае уласнымі намаганнямі атрымліваць высокапрадуктыўную жывёлу добра ведаць ва ўнітарным прадпрыемстве «Молодава Агра». Апошнія дзесяцігоддзі менавіта гэта гаспадарка з'яўляецца лідарам у Брэсцкай вобласці па прадуктыўнасці дойнага статку. І менавіта тут пачалі праводзіць першы ў рэгіёне эксперыменты па вырошчванні цялят з прабіркі. Нягледзячы на сёлетнюю складаную эпідэміялагічную і эканамічную сітуацыю, сталі пастаяннымі пастаўшчыкамі генетычна каштоўных цялят у другія гаспадаркі краіны. Из года в год мы наращиваем объемы производства молока и увеличиваем продуктивность дойного стада. В этом году мы преодолеем рубеж 11 тысяч удоя на коровы и достигнем плановый результат 11 700. Это к уровню 2019 года составит 900 килограмм молока. За высокими показчиками и экстра якостью, якія сёння паспяхова дэманструе «Молодава Агра», стаяць не толькі самыя перадавыя тэхналогіі, але і істотныя фінансавыя ўкладанні. Напрыклад, гэтую малочна-таварную фірму, рэканструкцыя якой абышлася ў амаль 1 000 000 рублёў, гаспадарка зрабіла за свой кошт. Усе намаганні дзеля аднаго. Сохранить достигнутый результат. Удасканаленнем уласнай матэрыяльна-тэхнічнай базы працягваюць займацца і ў аграмоталі. Прадпрыемства ўжо атрымала міжнародную ліцэнзію, набыло новую лінію сарціроўкі і упакоўкі гародніны, а яшчэ падвоіла вытворчыя магчымасці цеха паўфабрыкатаў. Приобретена более мощная линия вакуумной упаковки, в том числе мойки. Закуплены некоторые агрегаты для переработки, в том числе картофеля, затарки картофеля. Линия мойки модернизирована. Дарэчы, пашырэннем вытворчых магчымасцяў сёння займаюцца бадай што ўсе гаспадаркі раёна. Акрамя правядзення рэканструкцыі будуюцца новыя аб'екты – молочно-товарные фермы и комплексы. Сёлета ў раёне таких объектов стало на 2 больше. В этом году закончили мы строительство молочно-товарного комплекса в Дружиловичах, который называется комплекс 800. И на данный момент там стоит 560 дойных коров. Дзякуючы воду нового комплексу гаспадарка павялічыць статак, а значыць і аб'ёмы молока ўзрастуць. Мы стараемся держать лидирующие позиции. За 11 месяцев увеличено производство молока на 8,5%. От каждой коровы получен удой по 6790 килограмм, плюс 416 на каждую корову. Што тычыцца задач на бліжэйшы час, то для сельхозпрадпрыемстваў Іванаўскага района яны застаюцца нязменнымі. Прытрымлівацца выбраных напрамкаў дзейнасці, шукаць спосабы атрымання прыбытку пры найменшых стратах.